Стан аўтадарог пасля зімы, ямачны рамонт перайшоў у актыўную стадыю. У Магілёўскай вобласці камунальныя прадпрыемствы штогод выконваюць да 360 тысяч квадратных метраў ямачнага рамонта. Сёлета на рамонт вулічна-дарожнай сеткі накіруюць крыху больш за 94 мільярды рублёў. На капітальны рамонт транзітных дарог ад так званага транспартнага падатку выдаткавана 63 мільярды рублёў. Сродкі накіруюць у тым ліку і на завяршэнне рэканструкцыі мінскай шашы ў Магілёве. Падрабязнасці ў наступным рэпартажы. Пасля зімы не ўсе дарогі прайшлі экзамен на трываласць. Ямачны рамонт у Магілёве распачалі машыны «Тайфун». Яны дазваляюць знізіць страты, аднаўляць дарогі ў кароткі тэрмін, у тым ліку на мокрым асфальце. Работы па рамонце магілёўскай дарожнай сеткі вядуць у дзве змены, без выхадных. У бліжэйшыя два тыдні рамантаваць будуць магістральныя вуліцы. И в первую очередь туда попадут улица Челюскинцев, улица Космонавтов, проспект Мира, улица Первомайская. То есть, так скажем, наши центральные магистрали, по которым наблюдается самое интенсивное движение. Позже будем переходить уже на улицы Симонова, Островского, Большую Чаускую, то есть те улицы, где менее интенсивное движение. Рамонт чакае і дваравыя тэрыторыі. Сёлета ў Магілёве аднавяць дарогі прыкладна ў 50 дварах. Дакладная інфармацыя ёсць у ЖЭУ. Сёлета на ямачны рамонт ў Магілёве выдаткавалі каля 5 мільярдаў рублёў. Асноўныя работы плануюць скончыць да 1 мая. Надзея Мяшкевіч, Мікалай Собалеў, Юрый Аўласоў, навіны, рэгіён.